Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. У Мінску прайшла сходка пад назвай «Усебеларускі народны сход». Але напраўду сход не быў ні ўсебеларускім, ні народным. Ды там гэтага і не хавалі. Вы должны поступать так, чтобы вас нигде никто не смел покритиковать. Ну чего там лукашисты собрались, как сейчас пишут, и видите, вот они, что он скажет, то и сделают. Да, здесь собрались лукашисты, врагов здесь нет и не будет. Ну так і называй тады гэта сходам лукашыстаў. Прычым тут усе беларусы, прычым тут увесь народ. А асобны крынж у тым, што ўлады нахабна падзялілі краіну на лукашыстаў і ворагаў. Іншых роляў у таталітарнай сістэме каардынат няма. Працяглыя апладысменты. А наступны крынж ці то з мэблевай галіны, ці то з фекальнай. Гэта прапагандыст Ігор Тур вырашыў паразважаць пра міжнародныя адносіны. Так вот, касаемо якобы двух стульев. Вот чего-чего, а этого у Минска как раз и никогда не было. Стул этот был стабильным все время при Александре Лукашенко. И это союзнические и братские отношения с Россией. У Тура увогуле не вельмі ўдалы тыдзень. Раней ён праходзіўся па сонных чыноўніках на нарадах у Лукашэнкі, а на сходцы лукашыстаў аканфузіўся сам. Ударно-наступательная возможность. Ну, если... Праўладны эксперт каментуе дапамогу ўкраіне, за якую прагаласавалі ў Кангрэсе ЗША. І вось яго галоўная прэтэнзія да амерыканскіх кангрэсменаў. Ну вот что меня поразило. Демократы, практически все, да, их там было примерно 200 человек, в Конгрессе, в Нижней палате США, они практически все надели на себя виньетки с флагами чужого государства. По сути дела, они расписались в том, что они являются иноагентами Украины. Смешна гэта слухаць ад адэптаў уладаў, якія ператварылі краіну ў прахадны двор і дазволілі Расіі атакаваць Украіну са сваёй тэрыторыі. Але Лукашенка і яго чыноўнікі гэта, вядома ж, не замежныя агенты, гэта іншае, бо яны ж віньетак з расійскім сцягам не апранулі. Суботнік, які прайшоў у Беларусі тыдзень таму, прынес эталонны крынж. На гомельскім заводзе ліцця і нармаляў заклікаць да неаплочваемай працы ў выходны дзень прыехалі Ленін і Сталін. А тыя ўдзельнікі суботніка, хто працаваў дрэнна, атрымалі прэмію 10 гадоў лагераў. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці, добрых, праўдзівых навінаў.